что лукашенко зараз вырашае колькі будзе урокаў беларускай мовы и літаратуры у першым класе школы что гэта толькі один раз на протягу тыдня як кажуць нам ну няхай слухачыці гледаши пацвердзіць альбо запярэ гэта інформрмацыя а руская мова вывучается кожнага дня да як да чаго гэта вядзе русский мир кап с Беларусь зрабіць частку российской імперы каб змяніць нашу свядомасць каб канчаткова вынішить